Візуальнае партфоліо – нескладаная тэма, але адносна складаны праект для рэалізацыі. Асноўная складанасць заключаецца ў выбары той інфармацыі, у прыватнасці візуальнага шэрагу, які вы вырашаеце туды змясціць. Мастацкі універсітэт у Лондоне прапануе такую фармулёўку. Партфоліо – гэта калекцыя вашых прац, якая паказвае, як развівалася вашыя навыкі і ідэі на працягу вызначанага перыяду часу. Яно дэманструе вашу крэатыўнасць, індывідуальнасць, здольнасці і мэтанакіраванасць, а таксама дапамагае ацаніць ваш патэнцыял. Калі ў вас ужо ёсць у наяўнасці CV, арт-стэйтмент і біяграфія, сабраць партфоліо робіцца нашмат прасцей. Гэтыя дапаможныя дакументы дапамогуць вам раскрыць вашыя здольнасці і мэтанакіраванасць і па выніку лепш ацаніць ваш патэнцыял. Калі вы дасылаеце партфоліо ў складзе заяўкі на конкурс, абавязкова ўлічвайце патрабаванні ва ўмовах. Там вы знойдзеце інфармацыю пра тое, ці жадае камісія атрымаць ад вас выключна візуальнае партфоліо, у якое войдуць толькі якасныя фатаграфіі прац з маркіроўкай, ці ж партфоліо можа ўключаць і дадатковую інфармацыю. Таксама ва ўмовах звярніце ўвагу на патрабаванні да аб'ёму партфоліо. У прыватнасці колькасць прац, якія можна ўключыць. Часцей за ўсё гэта 10 прац. Вас таксама могуць абмежаваць аб'ёмам файла ці колькасцю старонак. Калі вас абмяжоўваюць колькасцю старонак, а не твораў, не спяшайцеся ляпіць у партфоліо як мага больш сваіх прац. Лепш-менш, але лепей. У ідэале адводзіце кожнаму твору адну старонку. Гэта дазволіць сканцэнтраваць увагу менавіта на ім. Агулам я рэкамендую мець базавае партфоліо, куды вы ўключыце ўсю магчымую інфармацыю, якую можна з лёгкасцю прыбраць перад адпраўкай PDF-файла. Пад такой інфармацыяй я маю на ўвазе тытульны ліст, арт-стэйтмент, CV, кароткую біяграфію, кантакты і, вядома, візуальны матэрыял. На тытульным лісце вы, як правіла, размесціце імя мастака ці назву праекта і імя мастака, калі гэта партфоліо праекта, а таксама кантактныя дадзеныя. Не рабіце тытульны ліст, калі вы абмежаваны ў аб'ёме колькасцю старонак. CV варта размяшчаць у партфоліо, калі вы не дасылаеце яго асобным файлам. У такім выпадку ваша CV павінна быць структуравана аднастайна. На кожную новую пазіцыю павінны вылучацца асобны радок. У CV варта ўключыць толькі базавую інфармацыю, пачынаючы з месца і года нараджэння і месцазнаходжання ў цяперашні час, а далей у кожным раздзеле захоўваючы толькі што, дзе і калі вашых дасягненняў. Тут не варта каментаваць змест праектаў. Калі фармат партфоліо дазваляе, даць каментар да праекту вы можаце ў асноўнай частцы. Пры гэтым вы можаце ўключыць столькі раздзелаў з вашага CV, колькі лічыце патрэбным, вядома, калі месца дазваляе. Калі месца не дазваляе, то выбірайце найбольш значныя. Я рэкамендую размяшчаць CV ў канцы партфоліо, разглядаючы яго як дадатковую інфармацыю. З ім напэўна азнаёмяцца, калі зацікавіць працы, прадстаўленыя на пачатку. Арт-стэйтмент і кароткая біяграфія могуць размяшчацца прама перад CV ці нават быць у пачатку партфоліо. Можа быць, вы захочаце гэтыя два тэксты падзяліць на розныя старонкі, а можа быць, аб'яднаць у адзін тэкст. Гаворачы аб кароткай біяграфіі, я кажу аб сапраўды кароткім тэксце, памерам з арт-стэйтмент, то бок 100-150 слоў. У кароткай біяграфіі вы апусціце ўсю лірыку і рамантыку, а будзеце аперыраваць толькі самымі значнымі дасягненнямі вашай кар'еры. Тэкст выкладаецца ў наратыўнай форме і павінен быць чытальным. Канешне ж, у партфоліо павінны быць вашыя кантактныя дадзеныя. Я назіраю, што многія мастацкія галерэі пры афармленні партфоліо мастакоў пакідаюць кантакты ў шапцы кожнай старонкі. Кантакты могуць з'явіцца ў любым месцы ў вашым партфоліо, дзе гэта візуальна дарэчы. Важна, каб яны ўвогуле былі, бо мэта нашага партфоліо, каб намі зацікавіліся і вярнуліся да нас з прапановай. У кантактныя дадзеныя варта даць прамыя каналы сувязі, а менавіта імэйл, тэлефон, месенджеры. А таксама тут больш за дарэчы даць спасылкі на сайты сацыяльныя сеткі. Гэтыя крыніцы дазволяць больш падрабязна пазнаёміцца з вашай творчасцю ў выпадку патрэбы. Перш, чым мы зрушым да асноўнай візуальнай часткі вашага партфоліо, давайце вырашым тэхнічны момант. Для стварэння добрага партфоліо абярыце праграму, з якой вам будзе зручна працаваць і якая дапаможа вам выдаць прывабны візуальны матэрыял. Не трэба быць графічным дызайнерам, каб стварыць уражлівае партфоліо. Часам дастаткова PowerPoint і нават Word. А калі вы валодаеце InDesign ці Illustrator, можаце выкарыстоўваць іх. Canva таксама пасуе. Працуючы з Canva, памятайце пра выбар стандартнага памеру, які адпавядае памеру манітора, кампутара ці друкаванага ліста. Улічвайце, што, як правіла, вашае партфоліо будуць праглядаць на маніторы кампутара ці экране тэлефона, радзей у друкаваным выглядзе.
Партфоліо – гэта свайго роду візітная картка, якая павінна мець прэзентабельны выгляд і быць змястоўнай. У выпадку з візуальным партфоліо дызайн яго люты вораг. Таму, калі вы не бачыце ў сябе талентаў графічнага дызайнера, то лепш выкарыстоўвайце Word. Менавіта так робяць многія мастацкія галерэі, якія рэгулярна інфармуюць сваіх кліентаў аб новых выставах і новых паступленнях твораў. Калі вы добра працуеце з графічнымі праграмамі, то можаце ставіцца да партфоліо як да каталога і стварыць такую мікракнігу сваіх твораў мастацтва. Памятаеце вызначэнне партфоліо ад Лонданскага універсітэта? Партфоліо – гэта калекцыя. Любая калекцыя мае патрэбу ў куратары, які ведае, якія працы ў яе войдуць. Тут я зноў адсылаю да ўмоў конкурсу ў выпадку, калі вы рыхтуеце партфоліо як частку заяўкі. Ва ўмовах можа быць указана колькасць работ, якую хоча бачыць камісія, тэхніка выканання, перыяд рэалізацыі, памер і нейкія іншыя крытэрыі. У такім выпадку, калі вы мультидысцыплінарны мастак, а падаеце заяўку на жывапісную, напрыклад, рэзідэнцыю, то ў партфоліо акцэнтуйце ўвагу менавіта на вашых жывапісных творах. Не адцягвайце ўвагу нерэлевантнай інфармацыі. Калі вам трэба ў цэлым прадэманстраваць вашыя навыкі і ўменні і акрэсліць гісторыю вашай творчасці без якой-небудзь зададзенай тэматыкі, галоўнае правіла – выбірайце свае лепшыя творы. Нават калі мы кажам пра творчасць найболей выбітных мастакоў мінулага, мы ўзгадваем толькі некалькі з іх твораў, з дзесятак. Якія працы Суціна ці Шагала прыходзяць вам у галаву адразу? Гэтак жа пастаўцеся да сваёй творчасці і аберыце флагман вашага мастацтва у колькасці каля 10 прац. Наступнае пытанне – у якой паслядоўнасці размесціць працы? Самы просты і відавочны спосаб – паставіць іх у храналагічнай паслядоўнасці. А што рабіць, калі вы мультидысцыплінарны мастак і займаецеся жывапісам, перформансам і скульптурай? Ці вы тэатрал і жывапісец? Можна вылучыць розныя, скажам так, раздзелы ў вашым партфоліо, дзе вы раскрыеце сутнасць вашых тэатральных праектаў, а следам прывядзеце прыклады жывапісных прац. Але часцей за ўсё гэтак розныя віды мастацтва вы падзеліце ў розныя партфоліо, паколькі мэтавая аўдыторыя ў іх будзе розная. Калі вы візуальны мастак і выкарыстоўваеце розныя тэхнікі, якія ўсё ж аб'яднаны адной візуальнай мовай і тэмай, ёсць сэнс прадэманстраваць вашыя навыкі ў адным партфоліо. У гэтым вам можа дапамагчы практыка мінімалізму. Абярыце свае лепшыя 7 твораў. Іх вы размясціце ў партфоліо. Яшчэ 3 можаце вар'іраваць у залежнасці ад атрымальніка ці вашага бачання сітуацыі ў сапраўдны момант. Выбіраючы лепшыя працы, памятайце пра храналогію. Не варта занадта далёка сыходзіць у мінулае. Усё ж сёння вы хочаце прадэманстраваць сучасны стан рэчаў. Калі для вас важна паказаць эвалюцыю вашай творчасці, будьце асабліва паслядоўнымі і пакажыце, як адзін этап суадносіцца з іншым. Калі працы абраныя, не забудзьцеся прамаркіраваць іх. Дакумент памерам з друкаваны ліст паперы не адлюстроўвае ні памер, ні тэхніку выканання. У маркіроўцы я рэкамендую пад кожным творам пісаць імя аўтара, назву, год выканання, тэхніку і памер. Гэты спіс дастасавальны да любых тэхнікаў і відаў мастацтва. Навошта пісаць імя аўтара пад кожнай працай, калі мы ведаем гэта імя, пачынаючы з тытульнага ліста? На выпадак, калі атрымальнік вашага партфоліо вырашыць зрабіць скрыншот упадабанай працы. Без імя аўтара інфармацыя з часам будзе страчана, а выявіўшы гэты скрыншот з імем нават праз гады, мы зможам аднавіць крыніцу. Многіх мастакоў цікавіць пытанне, як размесціць у партфоліо відэа. Сучасныя PDF-файлы дазваляюць захоўваць актыўныя спасылкі. Пры гэтым ваше відэа часцей за ўсё павінна быць выкладзена ў YouTube ці Vimeo. Калі вы працуеце з відэа і работ у вас шмат, можна зрабіць відэакампіляцыю, якая дасць павярхоўнае ўяўленне аб вашай творчасці. У цэлым для відэографаў, а таксама для іншых прадстаўнікоў часавых відаў мастацтва, карысна мець трэйлеры для доўгіх відэа. Пры гэтым у партфоліо варта размясціць як спасылку на трэйлер, так і спасылку на поўнае відэа. Падсумоўваючы, партфоліо – гэта ў першую чаргу калекцыя работ, якая прадугледжвае выбарку і курыраваны падыход. Партфоліо дэманструе ў пэўным сэнсе эвалюцыю вашай творчасці за абраны перыяд часу, які можа быць зусім розным у залежнасці ад сітуацыі і патрабаванняў. Безумоўна, партфоліо павінна быць індывідуальным, а таксама дэманстраваць вашыя навыкі валодання тымі ці іншымі тэхнікамі. Сваю мэтанакіраванасць вы можаце прадэманстраваць сваёй прадуктыўнасцю, але гэта не значыць, што ў партфоліо трэба загрузіць усё, што было вамі зроблена. Асноўная задача партфоліо – дапамагчы прымаючаму боку ацаніць ваш патэнцыял. Такім чынам,
Партфоліо, абапіраючыся на мінулае, дае пасыл у будучыню. Памятайце, што партфоліо – гэта дастаткова дынамічны дакумент, які будуецца зыходзячы з разумення вашай мэтавай аўдыторыі.